Што значыць прысябрыць некага? Спытайма жыхароў сацыяльных сетак. Такое слово «прысябрыць». Что оно может означать? Не чули ніколи. Не чули. Ну, на белорусском такого слова именно я еще не слышала. Але як толькі патлумачыш, што гэта пра сеткі, праблемы разумення няма. Я присябрыла Машу ВКонтакте. Что это значит? Ну, скорее всего, добавила в друзья. Не знаю, может быть, добавить в друзья. Ну, в смысле, ну, добавить, там, начать общение. То есть этот человек находится в списке твоих контактов, грубо говоря. Суразмоўцы адчуваюць і словаўтваральную матывацыю. А ад чаго паходзіць гэтае слово «прысябрыць»? Ну, сябр. Сябр. Это першее. Ну, если присябрить, то сябр. Ад чаго паходзіць слово «прысябрыць»? Сябр, друг. Пры да сябе. Добры разбор. Прыстаўка «пры» гэта і значыць набліжэнне, далучэнне. Прысябрыцца, прысябравацца – даўнія народныя беларускія словы. Прысябравацца значыць падсесці побач. Ужываецца ў беларускіх гаворках віленшчыны. «Што ты тут да мяне прысябраваўся так блізка? Адсунься ж», кажа хлопцу дзяўчына. Прысябрыцца ў значэнні падсуседзіцца ў класычным беларуска-расейскім слоўніку Байкова і Некрашевіча 26-го году. А Іван Насовіч яшчэ ў 19 стагоддзі запісаў дзеяслоў «прысебрыцца» у вельмі асцярожным значэнні. Прыстаць збоку да нейкай справы, не маючы на тое ніякага права. І ты тут прысебрыўся, цябе тут не прасілі. Ужываць форму «прысябрыць» менавіта ў сацыяльных сетках прапанаваў беларускі філолог і паэт Юрась Пацюпа. Прычым ён зважаў на розніцу сяброўства рэальнага і віртуальнага. Можа быць і адсябрыць. Ну а мы традыцыйна папросім перакласці слова на расейскую. Добавить друзья. Добавили в друзья. Бальшыня так і казала. Чаму? Разгадка простая. В социальных сетях там кнопочка «Добавить в друзья». Значыць, карыстаюцца расейскім інтэрфейсам. А ці можна назваць гэтае дзеянне па-расейску адным словам? Подружиться. Ну, не знаю, как еще. Подружиться, это, скорее всего, не то, что... Подружыць, напэўна, у рэале. Свести двоих, но, скорее всего, нет. Вы калі кагосьці дадаеце, як вы это называете? Если в социальных сетях, то добавил в друзья. Если в жизни, то подружился, наверное. Прысябрыць некага не тое самае, што пасябраваць. Прысябрыць – гэта маё дзеянне. Я вырашаю, ці далучыць некага да кола чытачоў маіх запісаў. Прыкладам, у Фейсбуку. Працягваем допыт. Як гэта на рускай мове сказаць адным словом? Прысябрыць. Я думаю, нет аналогов. Но если это в контексте социальных сетей, то это добавить в друзья. Будет так, но одним словом вы не скажете. Сразу на ум приходят только какие-то иностранные слова. Такое, как зафрендить, наверное, ну как-то я им не пользуюсь, потому что... Слово «зафрендить»? Нет, такого... Ну, слышал, конечно, но не пользуюсь таким словом. Па праўдзе, у сучаснай расейскай размоўнай мове слова «зафрендзіць» ёсць. І нават увайшло ў новыя слоўнікі. Але з нашых суразмоўцаў нікому гэтае слово не даспадобы. А «зафрендзіць» не говорят? Ну, я бы сказала, что это сленг. Ой, нет, мы, наверное, таким не не употребляем. А чему? Не звучит. А просто именно это, ну, неблагозвучно, что ли, для нашего мозга не воспринимается. А вось пра беларускае слово «прысябрыць» ніхто не сказаў, што яно не мілагучнае. Зрэшты, тэма англіцызмаў у сетках, у інтэрнэт-прасторы шырэйшая. Той жа Насовіч сведчыць, што лайкі па-беларуску ругательства. І паходзіць ад слова, натуральна, лаяць, лаяцца, а для інтэрнэтнага упадабання, даль Бог, лепш пасуе стыхійна ўзніклае слово «падабайка». То не боймася беларускай мовы у сеткавай, у віртуальнай прасторы.